Увядзенне ў строй другой чаргі Віцебскага абласнога анкалагічнага дыспансера, завяршэнне рэканструкцыі дзіцячага рэабілітацыйна-аздараўленчага цэнтра «Жамчужына» ў вёсцы Бароўка Лепельскага района і Полацкага пуцеправода ў Віцебску. Асноўныя прыярытэты інвестыцыйнай праграмы Віцебскай вобласці на 2020 год, якую зацвердзілі дэпутаты на 17-й пазачарговай сесіі Віцебскага абласнога савета. На яе рэалізацыю прадугледжана больш за 99 мільёнаў рублёў інвестыцый, што на 20% больш сёлетняга. Значныя сродкі, а гэта звыш 23 мільёнаў рублёў, плануецца накіраваць на будаўніцтва і рэканструкцыю аб'ектаў аховы здароўя. Большую частку бюджэтных сродкаў у 2020 годзе выдаткуюць на ўзвядзенне жылля ў раёнах і гарадах Віцебскай вобласці. Жилье будет строиться практически в каждом районе. Значит, основные объекты строительства, безусловно, это в Витебске. В Витебске удельный вес Витебска в строительно-монтажных работах, значит, более 27%. Вот, и будет строиться в основном объекты будут, это завершение объекта Билева и здесь уплотнение некоторых жилья. Вот, Полоцк, Новополоцк, Оршево, такие крупные города, наибольший удельный вес. У сферы жыллёвага будаўніцтва і жыллёва-камунальных паслуг інвестпраграмы на 2020 год прадугледжана каля 74 мільёнаў рублёў. З іх больш за 4 мільёны бюджэтных сродкаў будуць накіраваны на будаўніцтва 55 аб'ектаў водазабеспячэння і станцыя абезжалезвання вады. На праектаванне будаўніцтва аб'ектаў інжынернай і транспартнай інфраструктуры з абласнога бюджэту плануецца накіраваць каля 55 мільёнаў рублёў. Сярод іх рэканструкцыя Полацкага пуцеправода, які будзе здадзены ў эксплуатацыю ў 2020 годзе. Кошт праекта ацэньваецца ў 100 мільёнаў рублёў, з іх больш за 40 мільёнаў плануецца асвоіць у наступным годзе.